Такое можа быць? Вачам паверыць не магу. Ну што цяпер рабіць? Ой-ой-ой. Усім прывітанне! Топачка, добры вечар! А ты на каго зараз так крычаў? Прывітанне! Я крычу? Да я проста размаўляю. А з кім? Гэта ты са мной? Ну, цяпер з табой. А да гэтага сам з сабой размаўляў. І сам на сябе крычаў? Ну ты даеш, Топа! Ты ведаеш, што адбылося? Не, раскажы, я вельмі люблю розныя навіны. Я ішоў па нашым парку і сустрэў... Каго? Іншапланецяніна! А чаму да нас у госці не прывёў? Я вельмі люблю ўсё незвычайнае. Ах, ты дай ты сказаць! Не перапыняй, Янко! Добра, гавары. Мне вельмі цікава. Я сустрэў нашага суседа, зайца. Даўгавушыка, маленькага пухнайціка. Ён такі прыгожы. А, яго самага. І я яго бачыла. Ён трошкі падрос за зіму, але застаўся такім жа гарэзай. І ты яго адразу пазнала? Ну як яго не пазнаеш? Такія доўгія вушы толькі ў яго. А вось я спачатку не пазнаў. Ён сваю шубу змяніў на шэрую і зусім другі заяц стаў. Зайчыкі усе так робяць. Зімой яны белыя, а летам шэрыя. Гэта нават самыя маленькія дзеці ведаюць. Зайцы ж любяць маскіроўку. Зімой белыя быццам снег, а летам шэрыя. У лесе складана заўважыць. Можаш мне не тлумачыць, я гэта добра ведаю. Але чаму даўгавушыкі такія моднікі? Мяняюць сваё футра, а я не. Топа! І ты таксама хочаш іншага колеру стаць? Правільна адгадала. Хачу змяніцца поўнасцю. Ух ты! І мне, Яночка, няма часу з табой доўгія размовы весці. Я пайду новы вобраз шукаць. Ну, Топа, што ён там надумаў? Прывітанне, Яночка! Прывітанне, сябры мае! Добры вечар, няня Палінка! Яночка, адкажы мне толькі па праўдзе, які вясновы вобраз мне больш падыходзіць? Вось такі? Ці вось такі? Так. Ну, ты ведаеш, Паліначка, мне падабаецца і адно, і другое. Вось і я не магу выбраць. Што рабіць? Трэба яшчэ адну шапачку ўзяць. Буду з трох выбіраць, я зараз. Салют! Ой, хто гэта? Гэта шэры воўк? Як ён у калыханку трапіў? Ты што? Гэта ж я! Хто я? А мы цябе не баімся? Не баімся, ідзі адсюль, зубаты воўк! Да гэта ж я, Топа! Не трэба нас падманваць. Мы ведаем, што наш Топачка самы прыгожы мядзведзік, а ты страшны воўк. Дзяўчынкі, вы чаго? Няўжо вы мяне не пазналі? Палінка, а голас і праўда топаў. Ды Топа, Топа я! Ой, праўда, Топачка! А навошта ты сабе такі касцюм выбраў? Ну, змяніцца вырашыў. Вунь сусед наш, зайчык, шубку змяніў і зусім другім стаў. І мне захацелася. Так змяніўся, што мы нават не толькі не пазналі цябе, але і спужаліся. Трэба было табе, Топачка, з намі параіцца. Мы б табе цудоўны вясновы вобраз прыдумалі. Я хачу такі вобраз, каб усе ахнулі. Ага, мы з Яночкай і ахнулі, толькі ад нечаканасці і страху. Вот. Ну, вось так заўсёды. Хочаш адно, атрымліваецца другое. Можа, таму, што я вельмі спяшаўся? Што першая пад лапу трапіла, то і ўзяў. А, звычайна той, хто спяшаецца, усіх смяшыць, а ты нас напужаў. Але мне так захацелася змяніцца. Топачка, ну якая розніца, якога колеру твая шубка? Ці якая на табе шапачка? Ты ўсё роўна застанешся нашым любімым мядзведзем. Але я хачу змяніцца. А для гэтага трэба чамусьці навучыцца новаму ці даведацца пра нешта цікавае. Ці часцей карыстацца ветлівымі словамі. І няўжо я адразу змянюся? Вядома, калі ты сам адразу не заўважыш, то тыя, хто побач, абавязкова адчуюць твае змяненні. І ніякія шубы і шапкі мяняць не трэба. Ні колер шубкі, ні мадэль шапкі не зменіць цябе, пакуль ты сам не памяняешся знутры. Паспрабую. Толькі давайце пачну з заўтрашняй раніцы. Дазваляем. А цяпер пакажыце цікавы мультфільм. З задавальненнем. Глядзім. Ну вось, зараз самы час класці ўсе цацкі, кніжкі. А потым хутка памыць тварыкі і пачысціць зубкі. І адразу адпраўляцца глядзець самыя цікавыя сны. Я пабег. Ага. Дабранач, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.